Як зрабіць рапс одной из самых прибытковых культур? Работу над помылками проводят специалисты агропромыслового комплексу в области. Областной семинарная рада, присвячена технологии выращивания озимого рапсу, прошел у СВК Крошин Барановицкого района. Удел им узял и старшиня Брызкого облвыканкама Константин Сумар. Век высоких технологий потребует от сельгазпрадпрыемстваў новых падыходаў. Якаснае насенне, догляд за пасевамі, выкананне агротехнічных тэрмінаў і прыёмаў – вось пачаткаў на шляху да будучага ўраджаю. Областной семинар по технологии выращивания озимого рапса яшчэ раз доказывае аксіёму. У семінары ўзялі удзел кіраўніцтва в области, районов, аграрии и ученые из Академии наук. Мы сегодня как раз именно на примере Крошина показываем, как надо готовить почву, как ее обрабатывать и как должен работать посевной агрегат. И заодно мы сегодня, я думаю, обсудим и те проблемы, и те ошибки, которые были допущены в этом году. Адмысловая увага технологии апрацоўкі и обороны озимого рапсу. Это не выпадкова, бо сельгасвытворцы уже пераканаліся ў тым, што ад правільнасці апрацоўкі напрамую залежыць колькасць і якасць будучага урожаю. У СВК Крошин, на базе якога праходзіў семінар пад гэтую культуру, адведзена 500 гектаров, ураджайнасць 33 центнера з круга. Рентабельнасць сёлета склала 100%. Агрономы уже освоили все азы технологии, и в настоящее время мы стабильно получаем хороший урожай. Культура, конечно, интересная, культура денежная, рентабельная, поэтому мы им занимаемся рапсом и будем заниматься в дальнейшем. Для кіраўнікоў прадпрыемстваў гэтая сустрэча магчымасць убачыць практычную карысць ад выканання тэхналогій і перанесці крошынскі станоўчы вопыт на свае палеткі. Сваімі напрацоўкамі падзяліліся і іншыя спецыялісты. Сёлета наша вобласць атрымала не толькі добры ураджай рапсу, але і збожжавых культур. Такі важкі каравай – вынік планамернай працы. Говорят, Бог помогает тому, кто работает, если уже говорить таким образом. Поэтому, конечно же, соблюдение технологий. И такой, например, урожай, он не значит, что он выстрелит только в этом году. Мы шли к этому постепенно. Перадумовы для паспяховай, высокапрыбытковай вытворчасці рапса ў вобласці ёсць, як экалагічныя, так тэхналагічныя і эканамічныя. Але для гэтага патрабуецца строгае захаванне тэхналогій на ўсіх этапах. Жывыя дыскусіі на полі і ў зале даюць магчымасць прааналізаваць шматлікія аспекты, а гэта, у сваю чаргу, дапаможа ў будучым пазбегнуць вытворчых памылак.